Пэўныя сілы хацелі стварыць канфлікт беларусаў з Літвой. Хацелі стварыць на Віленскім краі Польскую Народную Рэспубліку. Ну, з тых не толькі мясцовых з Літвой, палякаў. не толькі беларусы Літвы, але Ну, а яшчэ і яшчэ Польшы і ўмяшаць так далее, сюды і і так далее. палякаў. Не перестройка открыла все шлюзы, уже сигналы были постоянно о том, что есть проблемы в межнациональных отношениях. В том и проблема. Это кто поднимал так эти вопросы? Это кто, агенты какие-то там с Кремля получили инструкции? Самы вялікі шавінізм великадзяржаўны — это Нікіта Сергеевич Хрушчоў. Ён зрабіў больш, чым Сталін, по знішчэнню ўсяго нацыянальнага у Рэспублікі Беларусь. Лифт, социальный лифт для литовцев даже в сталинское время он какой-то был. В Грузии хотели отменить статус государственного языка у грузинского, и они не дали, да, а в Беларуси отменили. Так, з аднаго боку, украінцы глядзяць на Крым як на сваю тэрыторыю, але ў 54 годзе, перадаючы Крым Украіне, закладалася пэўная праблема. Крым быў своеасаблівым якарам, які трымаў Украіну ў Савецкім Саюзе. Нам не аддалі Кубані, але аддалі Крым. Распачынаем «Інтэрмарыум» на тэлеканале «Белсат». Дыскусія гісторыкаў нашай часткі Еўропы. Нацыянальнае пытанне ў Савецкім Саюзе сёння ў цэнтры ўвагі нашай праграмы. Як так сталася, што карані многіх этнічных, ваенных, часта крывавых канфліктаў ў нашым рэгіёне, карані гэтых канфліктаў у Савецкім Саюзе? Павел Мажэйка, добры дзень. Вітаю гасцей сённяшняй нашай студыі. Алег Трусаў, кандыдат гістарычных навук, выконваючы абавязкі рэктара універсітэта імя Ніла Гілевіча ў Менску. Владас Сірутавічус, доктар гісторыі, Інстытут гісторыі Літвы. Добры дзень. Айрат Файзрахманаў, кандыдат гістарычных навук, Татарстан, Расійская Федэрацыя. Добры дзень. І на скайпавай сувязі з намі з Украіны Петро Кралюк, доктар філасофіі, прафесар Астрожскай акадэміі. Добры дзень. Добрый день. Перш чым пачнем мы нашу размову, калі ласка, на экран. Прынята лічыць, што Расійская імперыя, у склад якой у свой час уваходзілі беларускія землі, была турмой народаў. Любыя памкненні шматлікіх нацыяў, якія яе насялялі, абараніць сваю адметнасць, жорстка падаўляліся. У сваю чаргу савецкі перыяд гісторыі супрацьвагу папярэдняму даволі доўга характарызаваўся такімі ідэалагемнымі штампамі, як дружная сям'я брацкіх народаў, дэклараваліся прынцыпы роўнасці і добраахвотнасці народаў, права на самавызначэнне. Ці так гэта было на самой справе? Нацыянальная палітыка ў Савецкім Саюзе на розных этапах яго існавання характарызавалася супярэчлівымі падыходамі. Ува ўсіх канстытуцыях Савецкага Саюзу было заканадаўча замацавана нібыта права рэспублік на выхад з яго складу. У рэальным жа жыцці цэлыя народы і нацыі, прыкладам татары, чачэнцы, падвяргаліся масавым рэпрэсіям і высяленню сваёй радзімы. Мясцовае кіраўніцтва было пазбаўлена права вырашаць якія-кольвек важныя пытанні ўнутры сваіх нацыянальных рэгіёнаў. Усё знаходзілася пад пільным кантролем Масквы. Савецкія законы нібыта гарантавалі права на развіццё нацыянальных культур. Прыгадаем палітыку беларусізацыі, украінізацыі другой паловы 20-х гадоў 20-га стагоддзя. Але ўжо ў наступнае дзесяцігоддзе амаль уся нацыянальная інтэлігенцыя была ліквідавана. Многія мастацкія творы і навуковыя працы апынуліся пад забаронай ці былі наўпрост знішчаныя. Нацыянальныя прынцыпы савецкай палітыкі нібыта гарантавалі роўнасць усіх народаў. Адначасна ад самага пачатку існавання гэтай дзяржавы замацоўвалася вядучая роля брацкага рускага народа. Гэта знайшло сваё адлюстраванне ў кадравай палітыцы, закрыцці нацыянальных навучальных установаў, пераводах на рускую мову. Усё гэта вяло да дыскрэдытацыі і асіміляцыі нацыянальных меншасцяў, у лік якіх уваходзілі і беларусы. Набірала моц тэндэнцыя ігнараваць ці рэтушаваць нацпытанне, падмяніўшы яго прынцыпамі класавасці. Савецкае кіраўніцтва нават абвесціла аб узнікненні новай гістарычнай супольнасці людзей, савецкага народа, які нібыта прыйшоў на змену ранейшым нацыям, і што ў рамках гэтай супольнасці нібыта ўдалося цалкам пераадолець міжнацыянальныя супярэчнасці. Аднак усе гэтыя ўрачыстыя дэкларацыі і паказальнае братэрства былі нічым іншым, як дэкаратыўнай заслонай. За яе ценем хаваліся сапраўдныя, а не ўяўныя праблемы. Ігнараванне нацыянальных супярэчнасцей на карысць прыдуманай класавай еднасці, замацаванне другаснага статусу нацыянальных культур, паўсюдная русіфікацыя, змяненне граніц нацыянальных рэгіёнаў, якія часцяком не супадалі з тэрыторыяй кампактнага пражывання таго ці іншага этнасу. Такое вырашэнне нацыянальнага пытання справакавала шматлікія міжнацыянальныя канфлікты, якія пачаліся яшчэ ў часы існавання Савецкага Саюза і цягнуцца да нашых дзён. Стварыўшы за часы існавання гэтай дзяржавы ва ўсіх нацыянальных рэгіёнах моцную прарасійскую пятую калону, Масква актыўна карыстаецца ёю для дасягнення сваіх самых разнастайных мэт. Так, спадар Алег, ці Савецкі Саюз быў такой вось дружнай сям'ёй брацкіх народаў? Ці так гэта? Ну, трэба сказаць, што за 70 год існавання Савецкага Саюза там 5 или 6 раз кардынальна мянялася і палітыка, і ўсё кіраўніцтва Савецкага Саюза. І калі мы возьмем грамадзянскую вайну, то Ленін са сваімі сябрамі выйграў вайну грамадзянскую таму, што яго ворагі былі белыя генералы за единую неделимую Россию, а Ленін і яго прыхільнікі за росквіт усіх нацый, права нацыі на самавызначэнне. І менавіта у часы Леніна на тэрыторыі Расіі там іх было штук 50 розных рэспублік, і нацыянальных, і не вельмі. І пасля НЭПа, а НЭП, не, перыяд НЭПа, ён пачаўся ў 21 годзе, да 28-29 года у Савецкім Саюзе, ну, я б сказаў, росквіт савецкай нацыянальнай палітыкі. Карэнізацыя, значит, беларусізацыя, украінізацыя, для народаў Сібіры алфавіты, садкі, ВНУ некаторыя пачалі выкладаць на мовах. Но все это было до таго часу, пакуль Сталін жалезной рукой не ўзяў уладу, і 28-29 год — індустрыялізацыя, калектывізацыя і знішчэнне ўсяго нацыянальнага. При Сталине это был террор и по национальному прыкмеце, і па прыкметах там іншых палітычных. Галоўная мэта Сталіна была запалохаць всіх людзей і як мага больш знішчыць пры любом предлогу. Ну, напрыклад, БССР палякаў абвесцілі ворагамі народу, палякаў знішчалі, знішчалі латышоў. Вось, нават некаторых беларусаў запісалі ў японскія шпіёны. І толькі ў 43 годзе Сталін памяняў нацыянальную палітыку. У 43 годзе ён вярнуўся к Расійскай імперыі. 43 года уже вялікі рускі народ самы главны, увялі пагоны генеральскія, увялі, значыць, Суворова вярнулі з нябыту, Ушакова. То есть 43 год пачынаецца адраджэнне рускай імперскай палітыкі і нацыянальнай палітыкі. Мне понравилась одна мысль, которую вы сказали, это о политике коренизации. Вообще в историографии есть мнение, что в конце 20-х, начале 30-х годов этой политики советское руководство, и Сталин отказался, хотя он и начал ее. Но вот некоторые аспекты этой политики остались. Вот, например, выдвижение национальных кадров. Да, лояльных, тех выходцев из рабочих, из рабочей интеллигенции, но национальных кадров. Скажем так, лифт, социальный лифт для литовцев даже в сталинское время он какой-то был. Сделать социальную карьеру. Да, должен быть членом партии и так далее, быть лояльным, но лифт социальный для людей, которых до этого вообще были в самом социальном низу, для их этот лифт. Был еще один вопрос, аспект. Вот русификация. Вообще все соглашаются, что русификация Литве была, ну, шла по-другому, если сравнивать с Латвией, если сравнивать с Эстонией и даже с Белоруссией. А вот почему в Литве эти процессы русификации, то есть, что наезжали вот из других республик, он шел намного медленнее, это был характер вообще социально-экономической Литвы. Тут не было большой промышленности, она только создавалась уже в конце 40-х и начале 50-х. Так что вообще социально-экономическая Литва ситуация была другая, чем, например, в Латвии, у которой были такие индустриальные центры, как Рига, например, или в Эстонии, или в Беларуси, которая уже стала советской намного раньше, и там индустриализация началась тоже намного раньше. Дзякуй. Айрат, для татарскага гісторыка Савецкі Саюз чым быў в нацыянальным сэнсе? Ну, можно назвать, что это была семья, но семья, в которой есть диктат старшего брата. То есть постоянно русский народ позиционировался как старший брат с 30-х годов и позиционируется и сейчас. А для казанскіх татар што это означало на практыцы? На практике, то есть у нас такая же была ситуация 20-х годов, и коренизация, и были школы на татарском языке, высшее образование появлялось на татарском языке. С середины 30-х годов происходит закрытие этих школ, переход в большей степени на русскоязычные школы. Надо сказать, что у татар поменялось две письменности. Мы с арабицы перешли на латиницу, а потом через 12 лет перешли на кириллицу. И это очень сильно ударило по нашей культуре. Мы оторваны от своего огромного наследия. Вот. А дальше действительно прямо самый расцвет такой, так скажем, борьбы с национальными школами — это при Хрущеве. Самы вялікі шавінізм великадзяржаўны — это Нікіта Сергеевич Хрушчоў. Ён зрабіў больш, чым Сталін, па знішчэнню ўсяго нацыянальнага у Рэспублікі Беларусь. Я еще бы хотел обратить внимание, в отличие от Татарстана, во многих регионах Советского Союза в период застойные времена были так называемые национальные бунты. При Хрущеве были, при Брежневе, например, начало 80-х годов, 85-й год, да, еще только Горбачев только-только пришел к власти, еще нет никакой перестройки. В Саха-Якутии тоже, да, национальные бунты, в Таджикистане и так далее. То есть уже не перестройка открыла все шлюзы, уже сигналы были постоянно о том, что есть проблемы в межнациональных отношениях. Хацеў бы даць слова таксама Петру Кралюку, украінскаму даследчыку, якраз з тым жа самым пытаннем. Для украінскага даследчыка, чым быў в нацыянальным сэнсе, чым быў Савецкі Саюз? Ці быў ён працягам Расійскай імперыі, турмой народаў, ці ўсё ж такі гэта была дружная сям'я брацкіх народаў? Чаму я кажу, што для украінцаў Савецкі Саюз быў турмой народаў? Таму што украінскі народ найбольш пацярпеў ад савецкага рэжыму. Давайте прыгадаем галадамор 1932-33 гадоў, у выніку якога, па падліках, памерлі ад 5 да 7 мільёнаў чалавек. Гэта значыць, што прыкладна чацвёртая частка украінскага насельніцтва была па-варварску знішчана. Прычым гэта быў таксама элемент нацыянальнай палітыкі. Знішчалі перадусім украінцаў, а іх месцы займалі расейцы і прадстаўнікі іншых нацыянальнасцяў. Таксама варта адзначыць, што межы марыянетачнай Украінскай ССР неаднаразова змяняліся. Змяняліся яны і ў 20-е гады, і ў пазнейшыя. І значная колькасць украінскіх этнічных тэрыторый не ўвайшла ў склад УССР. І сёння таксама знаходзяцца па-за межамі Украіны. Гэта ў першую чаргу датычыць Кубані, велічэзнага украінскага рэгіёну. Тое ж можна сказаць і пра Прыднястроўе, дзе зараз адбываюцца канфлікты. Прыднястроўе ўваходзіла ў склад Украінскай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Але ў 1940 годзе яго перадалі Малдове. Гэта таксама было часткай нацыянальнай палітыкі. Таксама ў склад Украіны не ўвайшлі тэрыторыі, якія зараз знаходзяцца ў складзе Польшчы, Славакіі, Румыніі і так далей. Хаця на некаторыя тэрыторыі украінцы прэтэндавалі, напрыклад, на тэрыторыю Холмшчыны, і пасля Другой сусветнай вайны уздымалася пытанне пра тое, што гэтыя землі павінны адысці да Савецкага Саюзу і, адпаведна, да Украіны. Але ўсё ж такі быў пэўны палітычны гандаль і з палякамі. А ў дадзеным выпадку на першым месцы стаяла палітычная кан'юнктура. Я ўжо не кажу пра русіфікацыю Украіны. Асабліва гэта датычыцца Донбасу. А гэта была украінская тэрыторыя. Донбас быў настолькі зрусіфікаваны, што зараз мы маем там ваенны канфлікт. Пытанне змены межаў нацыянальных рэгіёнаў і таксама пытанне вось этой міграцыі як адзін са спосабаў, з інструментам русіфікацыі. Як гэта адбывалася? Фёдар Алегович? Ну, в 18 годзе беларускі народ разам з суседзямі абвесціў незалежную рэспубліку, Беларускую Народную Рэспубліку, ў яе этнаграфічных межах. Гэтыя этнаграфічныя межы, як не дзіўна, былі створаны расійскімі навукоўцамі. І на ўсіх расійскіх мапах, картах было намалявана, што, напрыклад, Смаленшчына — это этнічная беларуская тэрыторыя, Браншчына, кавалак Пскоўшчыны і гэтак далей. І ніхто з гэтым і не спрачаўся. Калі бальшавікі абвесцілі ССРБ, таксама ў гэтых межах. Але это было роўна 2 тыдні. А потом нажніцамі пачалі отрезать все, что можно отрезать, и даатрезаліся, что пасля войны с поляками адрадзілі БССР шесть паветаў Мінскай губерні, маленькі кавалачак. Але дзякуючы, вот у нас ж таксама былі камуністы-патрыёты, як і літоўцы. І вот яны дабіліся ўз'яднання. Спачатку Сталін вярнуў нам Магілёўшчыну часткова і Віцебшчыну, а потым вярнуў Гомель і Рэчыцу. І абяцаў вярнуць частку Смаленшчыны і Пскоўшчыны, і каб не гэтыя рэпрэсіі 37 -го года, то мы б і гэта атрымалі. А потым, пасля вайны, по просьбе польскіх камуністаў, отрезали от нас Беласточчыну і палову Белавежскай пушчы падарылі польскім камуністам, каб быў лес адбудаваць Варшаву, разбураную фашыстамі, таму што Сталін не дапамог. Это быў такі Балеслаў Берут, польскі камуніст, які, дарэчы, кар'еру рабіў у Менску. Міграцыя в Татарстане, змена нацыянальнага насельніцтва, як уплывала на сітуацыю в Татарстане? Это не сильно поменяло этническую картину, на самом деле. Когда формировалась Татарская автономная республика, у нас было 50% примерно татар. И к 90-му году мы пришли примерно с такими же цифрами. Хотя, конечно же, пришло население было много, но вот цифры мы сумели сохранить, в отличие, например, от Казахстана, северного Казахстана, где действительно был наплыв большой, и там этническая картина очень сильно поменялась. Вот, кстати говоря, о Казахстане, о Средней Азии, да, вот здесь показывают кадры, да, встречи с отцом народов, представителей этих народов. Очень сильно была борьба с кочевой культурой, например, с казахами, с узбеками. То есть кочевая культура объявлялась как культура отсталая. Да? Вот одна из особенностей вот того региона. У нас уже не было кочевой культуры. Да? Частично у башкир оставалось, и там тоже боролись. И боролись и у бурятов там с кочевой культурой. Вот особенности везде были свои. Но в то же время нужно было показывать и витринный национализм, да, потому что Советский Союз объявлял о национально-освободительной борьбе как одном из самых главных программных своих принципов. И поэтому, например, у нас в Казани оставалась одна мечеть, куда привозили иностранных гостей и показывали, вот, если хотят молиться, молятся, да, там, или же в Узбекистане, в Бухаре оставляли медресе, да. Но это все было витринно, это было такое фольклоризированная национальность, да. Кстати, вот эта фольклоризация приводила к тому, что вот эти национальные элементы, они становились какими-то такими сельскими, да. И, соответственно, человек, приезжая в город, он отторгал вот это сельское, и у него появлялась некая такая стигма по отношению к своему национальному. То есть Беларусі многонациональный это было, ну, Найбольш. абсолютно, ну, подобный Ну, процесс у нас еще примерно, наибольше. у нас схожие процессы были. У нас Казань все-таки был русский город на тот момент. А Літва як тут? О, очень интересный вопрос вообще-то. Но Это отторжение или вот что осталось после отторжения? Вот, сколько я понял, это русификация шла. Вот, вы знаете, по-моему, в Литве так не было. Насколько я только понимаю. один город белорусский, Клайпеда. Да, ну да, после войны, Да, там Клайпеда. понятно. Мы получили и Клайпеду, и вообще-то и Вильнюс, да. Вот, одного Клайпеда товарища. было в основном Да, русский город. Да. И, по-моему, вот такого, чтобы отторгаем и куда-то входим, по-моему, так не было. Это культура, да, это сельская, народная. Это не только сельская, это народ. На каком Народная языку? со знаком плюс. Да, на каком языке она была? На Для официальных литовском. органов. Да, вот именно. И так что ее отторгать? Ну да, там были советские элементы, были делизгированные элементы. Но в принципе это была, ну да, она была популярная ниша, чем это профессиональная, но литовская. И тут, по-моему, такого вот отторжения, о чем вы говорите, в Литве, по-моему, не было. Дети национальной интеллигенции в 50-е, 60-е годы, да, вот у нас татарские писатели, там ученые, да, известнейшие, их дети учились в русских школах и уже практически и плохо говорили уже на своем языке. Они становились вот такими городскими Я понял, и культурными людьми, в кавычках. Не, да, вот в культурными Литве, людьми. по-моему, это точно не было таких Это процессов. Процесс, наверное, характерен не только, на самом деле, для Советского Союза. Здесь нужно отметить, что институализация наций происходила именно в рамках Советского Союза, да, то есть институализация украинской, белорусской нации, татарской нации, окончательно, да. И, соответственно, в рамках вот этого советского модерна происходили те же процессы, как и, например, там, в Турции, как, например, ну, Ирландия. да, Ирландия. Ирландии и так далее. То есть у нас просто особенность именно вот советского модерна. Спадар прафесар, вам слова. Ви знаєте, я би хотів сказати, що Ведаеце, я бы хацеў сказаць, што існавалі пэўныя рэгіянальныя адрозненні ў нацыянальнай палітыцы Савецкага Саюза. Калі ў Беларусі, напрыклад, адбывалася татальная русіфікацыя, то ва Ўкраіне ўсё ж такі была ў гэтым плане больш ліберальная палітыка. Што датычыцца Літвы, то тут была яшчэ больш ліберальная палітыка. Я бы хацеў звярнуць увагу на яшчэ адзін момант, на дысідэнцкі рух 60-х, 70-х гадоў. Асабліва адметным і нацыянальным ён быў ва Ўкраіне. Калі мы паглядзім, то фактычна найбольш дысідэнтаў дала Ўкраіна. Прычына гэтага не ў тым, што Ўкраіна была вялікай рэспублікай, хаця гэта таксама адыграла значную ролю. У 60-е і 70-е гады, як і ў папярэднія гады, ва Ўкраіне быў вельмі актыўны нацыянальны рух. У канцы 70-х гадоў была ідэя і нават распрацоўвалася, каб проста змяніць межы этнічных рэспублік і аўтаномных акругаў таксама ў Савецкім Саюзе. Што вы пра гэта ведаеце? Ну, я скажу, што межы пачаў якраз Хрушчоў і мяняць. Вот чаму перадалі Крым Украіне? Это было 300 год Переяславской Раде, калі Богдан Хмельницкий попросился в Россию, и за это украинцам подарили Крым. И марка поштовая есть. Так что это чисто идеологичная штука. И самое главное, он же пусты был. Несчастных татар всех выселили. Много загинули падчас войны. Таму Крым собирали менавіта советских людей. Люди без роду и племени, як русские казали. То есть туды ехали все, якія перекати поле такое. Вот. Чаму яны і зараз там, ну, шумять, это ж не просто так. Україні подав нібито Радянський Союз в 1954 році подарував Крим. У краіне нібыта ў 1954 годзе Савецкі Саюз падараваў Крым, але на самой справе гэта быў дар данайцаў. Трэба было асвойваць Крым, з якога выселілі крымскіх татар. Было спадзяванне, што ўкраінцы будуць пераязджаць у Крым, што таксама было своеасаблівай палітыкай русіфікацыі, таму што там яны пераходзілі на расейскую мову, там не было украінскіх школ. Дарэчы, ведаеце, вельмі цікавая сітуацыя з Літвой. Літоўскаму кіраўніцтву прапанавалі далучыць Калінінградскую вобласць, але трэба аддаць належнае камуністычнаму кіраўніцтву Літвы за тое, што яны адмовіліся ад гэтай прапановы. Украінскае кіраўніцтва вырашыла пайсці на прыяднанне Крыму. Так, з аднаго боку, украінцы глядзяць на Крым як на сваю тэрыторыю, але ў 54 годзе, перадаючы Крым Украіне, закладалася пэўная праблема. Крым быў своеасаблівым якарам, які трымаў Украіну ў Савецкім Саюзе. Нам не аддалі Кубані, але аддалі Крым. Што датычыцца змены межаў, я яшчэ скажу вам такую рэч. У 1944 годзе Сталін аннексировал вялікую дзяржаву суседнюю, называлася Тувінская Народная Республика, Республика Тува. Это даволі вялікая краіна, незалежная фармальна. Сталін у 44 годзе цап-царап, як кажа Пуцін, і нема. Так што мяняліся межы, рэгулярна мяняліся. Дарэчы, была пры Сталіне спроба аддаць Калінінградскую вобласць беларусам, літоўцам аддаць Гродна, а, значыць, у літоўцаў взять і палякаў калідор, каб беларусы мелі выхад до Балтыйскага мора. Известно про то, что помощник Андропова, они рассматривали такой проект. Еще на тот момент был жив Брежнев, но шла борьба за власть, и это был один из проектов в рамках политики Андропова. Возможно бы, проживи он дольше бы, этот проект мог быть реализован. Но в конце 70-х, я напомню, еще была смена Конституции. Да? В 1977 году Брежневская Конституция, а в 1978 году приняли союзные и автономные республики. И, кстати говоря, в Грузии хотели отменить статус государственного языка у грузинского, и грузины они не да. дали, да, они не дали. Нас отменили. А в Беларуси отменили, да. Например, в Башкортостане отменили статус государственного у татарского языка, потому что татар очень много живет и жило в Башкортостане половина на половину, башкиры и татары. Вот, кстати, один из конфликтов, который был заложен в начале 20-х годов, когда формировался Башкортостан. То есть у них был реализован проект Большого Башкортостана, у нас Малого Татарстана. И у нас до сих пор вот этот спор и противоречие, ну, есть, что чего таить между татарским и башкирским народом, несмотря на ну, большую близость. То же самое происходило в Средней Азии, да, размежевание, появилась узбекская нация, да, появилась таджикская нация, да, и спор вот киргизов и узбеков за Ош, да. Таких вот мест достаточно много на карте Советского Союза. И сказать, что это чисто, вот, кстати, даже Ташкент, да, спорили казахи и узбеки, чей это город, стал, конечно же, узбекским. И вот таких мест на карте Советского Союза много. Много. И размежевать, чисто сказать, что это территория этническая вот этого народа, Вот а это Нагорный другого Карабах. Народа, это сложно и не только в рамках Советского Союза. Это в любой точке земного шара размежевать народы, конечно же, очень сложно, и это приводит к межэтническим конфликтам и будет приводить. Якраз у 50-х годах, 44-45 аддалі Польшчы Беласточчыну, а потым яшчэ кавалкамі аддавалі Беларусь. Апошні раз аддалі ў 50-м годзе яшчэ там 5 или 7 вёсак. То есть отрезали от нас увесь час по кавалачку и братским польским коммунистам передавали. Ну, мы вельмі шмат гаворым пра розныя аспекты русіфікацыі. Вот мяне цікавіць яшчэ момант адукацыі, образования. То есть як тут, якія былі змены на працягу, там, не ведаю, пасляваеннага часу, якія Ну, уплывалі? Я могу сказать, что менавіта по загадзе Хрушчова Беларусь зрабілі эксперыментным полем па стварэнні адзінага савецкага народа. І пачалося это ў 59 годзе. В 59 годзе по загаду з Москвы змянілі закон об адукацыі БССР. В 60 годзе закрылі все гарадскія школы беларускія, все. Беларусы не маглі атрымаць адукацыю школьную, базовую сярэднюю У гарадах, па-беларуску. Да. И все эти школы Татарстане закрыли. подобная ситуация У нас была. в Казани оставалась одна школа, которая преподавала на татарском языке. А у нас ніводной ў Мінску. Да. Нават класа ні аднаго не Іншая было. сітуацыя, так? Конечно, да. Больш таго, у Беларусі по этому закону дазволілі вызваляць дзяцей по просьбе бацькоў ад вывучэння беларускай мовы і літаратуры. І ў маём класе, дзе я вучыўся, палова маіх аднакласнікаў кажуць, гуляла ў футбол без того, каб вывучаць беларускую мову і літаратуру. То есть бацькі напісалі заявы: «Мы не хочам, каб наши дзеці вот этот колхозный язык изучали». І іх вызвалялі. Такога не было нідзе, толькі ў нас. Но это был двухсторонний процесс. С одной стороны, сам народ в городах отказывался из-за того, что терялся государственный статус языка, делопроизводство происходило чисто на русском языке. Государство переставало говорить с народами На его родном на их мове. Языке. И, соответственно, отказывались от обучения в школе. У меня бабушка была тоже учительницей, и она не могла в татарские классы набрать татарских детей, потому что хотели идти в русские школы. И, с другой стороны, политика партии тоже во многих регионах была схожа. И в итоге мы пришли к разбитому корыту в 60-е, 70-е годы. И несколько поколений советских людей лишились образования на родном языке, и, соответственно, их родной язык стал вторым или вовсе исчез. Так. І Я ўжо не сёння- гавару пра малыя народы. Да. Сібір, ёсць, там яшчэ горш сітуацыя. Там сотні народаў перасталі быць, ну, там, ительменами, там, ці чукчамі. Там сітуацыя была, это ж кочевники паўночныя, их дети забирали в русские интернаты. Ну и всё после этого. Які ж он там немец ці там. Только якуты вытрымалі, бо якутаў больше, яны мацнейшыя. Якуты захавалі збольшага мову Якутии. Ну, схожий процесс, например, были в Испании с Каталонией, да, То же или самое. в Великобритании с Уэльсом. Но вот они как раз смогли восстановить сейчас свои школы, и у них язык Ну, там тоже демократия, восстанавливается. всё ж таки Евросоюз. Калі мы кажам пра русіфікацыю, што яшчэ можна дадаць? Найбольш такія яскравыя моманты. Да, вот я еще одно хочу добавить, так, когда мы говорили о народной культуре. У нас в Литве первый фестиваль народной литовской песни был в 1946 году. Еще шла партизанская война. И вот в Вильнюсе там где-то 12 тысяч участников принимали. Да, по-моему, даже, слушайте, до 50-го года в Литве гимн был Советской Литвы, ну, «Tautiška giesmė Kudirkos». Не было ни одной республики, вот только в Литве было. Да, ну вот это различия, вот большие. Но что касается обучения, по-моему, где-то в 70-х, 80-х годах, да, вот пошла такая волна русификации. Хотя здесь, в Литве, она встретилась с некоторым по разным уровням. Некоторые принимали в бюрократии, но были те, которые были против этого. И, по-моему, это и было очень короткий период. Потом я сам вспомню, как у нас вот начали говорить, я учился еще в школе в 70-х годах, что будет побольше русского языка. Но это вызвало вообще-то нет, не надо, и вообще-то все возвратилось так, как было. Так что тут тоже вот идея о том, что не было такой однозначной политики, по-моему, это с этим все согласятся, историки в особенности. Тоже касается и русификации. Она не в разных субъектах Советского Союза она была разной. Так. Хотя тенденции, да, из Одна. центра выходили, Советский да. народ. Одна. Но вот когда это все расплывалось, это было по-разному воспринималось, по-разному Ну, были. я яшчэ дадам, галоўны цэнтр русіфікацыі — савецкая армія. Вот там всех рабілі Ну, истинно давайте русскими додадим, людьми. что и коммунистическая партия была Пионеры и центром. Ну, комсомол. вот. Да, пионеры, комсомол и Ну армия. нет, это было уже комсомол и пионерия, это было по-другому. Да, но армия, войско, флот, всё. Ну, конечно. Нават Вот в арміі, партия спадар и Алег, я армия, разумею, што да. таксама адрозніваліся розныя нацыянальнасці. Ну, и они адрознівались, но все было только по-русски. Только на русской мове. Ну, конечно, І той, хто не конечно. ведаў рускай мовы, а такіх было шмат, асабліва узбекаў, там, іншых народаў, у іх была вялікая праблема. Над імі здзекаваліся, называлі там чуркамі, білі і так далей. Як здзекаваліся з беларусаў? Мы гаварылі з акцэнтам, высмейвалі гэтых беларусаў, таксама білі. Над украінцамі здзекаваліся, над іх акцэнтам. Ну, Вось. давайце дамо слова спадару прафесару. Я би хотів звернути увагу на це, що саме в 70-х роках Я бы хацеў звярнуць увагу на тое, што ў 70-е гады з'яўляецца канцэпцыя адзінага савецкага народу, якая была актыўным правадніком палітыкі русіфікацыі. Акрамя таго, датычылася гэта ў першую чаргу не толькі сярэдняй школы, але і вышэйшай. Я памятаю, што ў 70-е гады масава украінскія універсітэты пачалі пераводзіць на расейскую мову, і рабілася гэта абсалютна свядома. Таксама для настаўнікаў расейскай мовы уводзіліся шматлікія прывілеі. І склалася так, што украінская мова перастала быць прэстыжнай у выкладанні. І на факультэты украінскай мовы і літаратуры, як правіла, паступалі недастаткова добра падрыхтаваныя людзі. Усё ж такі самыя высокія конкурсы былі на спецыяльнасцях, звязаных з расейскай мовай, з замежнай мовай, а украінская мова апынулася на маргінесе. На мой погляд, падобная палітыка праводзілася і ў іншых рэспубліках, дзесьці ў большай ступені, а дзесьці ў меншай. Прагназавалася, што праз нейкі час мае паўстаць савецкі народ, які будзе размаўляць на расійскай мове, а нацыянальныя адметнасці павінны знікнуць. Особливості вони повинні підійти або віддати. Ну, бачыце, спадар прафесар з Украіны сказаў пра тое, што пра вот это вот свядомы выбар. Прадстаўнікамі нацыі свядомы выбар рускай мовы быў. Тое самае мы чуем в Татарстане было, в Беларусі, у Літве, можа, по-іншаму. То у мяне пытанне: калі б Савецкі Саюз, вот такая палітыка, якая вялася, яшчэ праіснаваў там недзе 10-15 гадоў, што бы адбылося? Ну, было б яшчэ горш. Аднак я вам скажу, што слава Богу, што менавіта ў Беларусі ён спакойна сканаў без вайны. Таму што все гэтыя нацыянальныя праблемы пачалі яго разрываць, яшчэ калі ён быў. Азербайджана-армянскі канфлікт. Узброены канфлікт пачаўся, калі Савецкі Саюз існаваў. І такіх канфліктаў у Сярэдняй Азіі, гэтыя канфлікты былі. Больш таго, пэўныя сілы хацелі стварыць канфлікт беларусаў з Літвой. Хацелі стварыць на Віленскім краі Польскую Народную Рэспубліку Ну, з тых атрымаецца, не толькі мясцовых з Літвой, палякаў. не толькі беларусы Літвы, але Ну, а яшчэ і яшчэ Польшы і ўмяшаць так сюды далее, і так далее. палякаў. Усё, у нас придумали такі народ яцвягі на Палесе. В том и проблема. Это кто поднимал так эти вопросы? Это кто, агенты какие-то там с Кремля получили инструкции? Или вообще-то шло своим чередом? Вот это случилось. Кто сделал? Конечно, Москва сделала. Это понятно. Кто может сделать вот такие, все белорусы сделали, ну, и так далее. Тут, слушайте, в таких конфликтах надо быть очень осторожными. Надо иметь точный источник. Вообще-то надо много работать, чтобы понять, откуда этот конфликт, почему такой конфликт, какие тут силы действовали, внутренние, внешние и так далее. Давайте слово Айрату и Петру Кролику. Про 10-15 лет я хотел сказать. Вот даже вот в 70-е годы происходил процесс институализации русской нации. Да? Появлялся очень большой интерес там, к церквям, к историко-культурному наследию. Это приводило и к тому, что другие нации тоже начинали обращать большое внимание на историко-культурное наследие. Вот у нас в Татарстане тоже, к мечетям. Начали ездить там паломничество в свои исторические города, Булгары и так далее. То есть движение снизу шло. Шел поток большой писем, обращений в ЦК и в местные органы, почему исчезает язык. И вынуждены были иногда и реагировать, и там радиопередачи какие-то новые появлялись. То есть энтузиазм масс не остывал, и это помогало держаться на плаву. И даже еще до перестройки, например, у нас начали появляться мечети, хотя там наибольший процент атеистов был там при Черненко, да, но начинали открываться некоторые церкви, некоторые мечети. То есть процессы шли. И с перестройки они просто ну, Усилились. Стали, да, публичными. И конфликты, и в то же время вот этот энтузиазм масс, он стал более публичным, стали меньше бояться. То есть, если бы 10-15 лет, я думаю, все равно бы в любом случае нации бы оставались на плаву. И вот этот план, если он существовал, план Андропова по ликвидации республик, он бы не прошел. Конфликт? Это был бы Узброены, огромнейший конфликт. узброены. Ви знаєте, я хотів звернутися до цієї теми. Ведаеце, я хацеў бы звярнуцца да тэмы канфліктаў перыяду позняга Савецкага Саюза. Тут ужо гаварылася, што былі планы стварыць канфлікт паміж літоўцамі і беларусамі. Нешта падобнае прасочваецца ў адносінах паміж украінцамі і беларусамі. Гэта была своеасаблівая спецаперацыя. У Брэсце пачалі выпускаць выданні, прысвечаныя так званым яцвягам. Прычым там сцвярджалася, што жыхары беларуска-украінскага Палесся не з'яўляюцца ні беларусамі, ні украінцамі, а яцвягамі. І я ведаю, што некаторыя свядомыя украінцы на Валыні паддаліся на гэтую правакацыю, пайшлі ў гэтае таварыства і лічылі, што гэта спрыяе нацыянальнаму адраджэнню. На тэрыторыі Закарпацця спецыяльна той час пачынаецца рух русінаў. Я ўжо згадваў пра Прыднястроўе, дзе фактычна канфлікт пачаўся яшчэ ў часы Савецкага Саюза. І такія міны запаволенага дзеяння былі закладзены. Гэта датычыцца і Крыму. У краіне на нейкі час пасля распаду СССР удалося стрымаць гэтую сітуацыю. Усё ж такі на той час Украіна была ядзернай дзяржавай, і правакаваць на яе тэрыторыі нацыянальныя канфлікты было рызыкоўна. Расея ў той час не ішла на такія рэчы, а цяпер, бачыце, яна ідзе на гэта. Дзякуем. Ну, давайте, заканчиваючы праграму, што нам дае, от, гісторыкам дае права думаць, меркаваць, быць перакананым у тым, што многія канфлікты, якія сёння ёсць на постсавецкай прасторы, гэта спадчына Савецкага Саюза? Ну, пра гэта, дарэчы, вельмі добра напісала наша беларуска з украінскімі каранямі, нобелаўскі лаўрэат Алексіевіч. Она написала про так званого красного человека. То есть не мог Советский Союз знік без наступстваў. І гэтыя наступствы ідэалагічныя і прочие, яны вот зараз пачынаюць, ну, як бы праяўляцца і ў Расіі, і ў Беларусі, і на Украіне, дзе заўгодна, Прыбалтыкі, таму што ідэалогія Савецкага Саюза была пабудавана на тым, каб захапіць увесь свет. Яны ж прыдумалі, Ленін, Троцкі, сусветную чырвоную рэвалюцыю, што мы вот увесь свет захопім. Свет захапіць не ўдалося, тады Сталін прыдумаў перамогу сацыялізма ў адной краіне. А пасля Сталіна Хрушчоў, асабліва Брежнеў, ну вот стварыць савецкі народ, які будзе гаварыць толькі па-руску, ніякіх татарскіх, літоўскіх і іншых слоў там, калі і будзе, то не шмат. І вот будзе супернацыя. І вот эти адгалоскі, яны асабліва зараз праяўляюцца ў сённяшняй Расіі. Вот калі я сачу, што робіцца ў Расіі, я адразу бачу, ну вот некаторыя ідэі андропаўскія проскакивают, некаторыя сталінскія. Чаму Сталін самы любимы зараз у Расіі чалавек? Это вот водгукі, вы не Ленин, Ленин кепскі, Сталин хороший. Коридор возможностей все равно существует. Мы можем поднимать и национальную школу, да, но и национальный язык, но весь вопрос в том, что государство, опять же, не говорит с людьми на их родном языке, и стигматизация еще существует, да, что это наш родной язык, он какого-то такой уровнем пониже, он не очень нужный, зачем он вообще нашим детям, лучше пусть выучит английский язык. Да? Такой момент присутствовал и присутствует. Но вот этот коридор возможностей некоторые народы используют неплохо, и есть возможности развиваться. И в Москве тоже разные силы и разное понимание этих процессов. И в Москве есть тоже понимание, что в советское время не все так гладко происходило. И Красиво, если, да. Да, и если мы сейчас что-то здесь с народами сделаем, то вся страна может покрыться конфликтами. И это тоже, то есть разное понимание, разные люди, разные силы, и есть все-таки коридор возможностей, и мы все равно смотрим с оптимизмом в свое будущее, будущее своей нации. Так, доктор. Да, ну, не надо упрощать этнических конфликтов. Они были не только в Советском Союзе, да и в демократических странах есть. Сколько угодно. Да, сколько угодно. Решение не в том, что они есть, проблема, а есть ли механизмы политические, социальные, экономические, как решать эти конфликты. Решать не способом силы и давления вот на культуру, а решать каким-то согласием. Вот создать механизм, который вот помог бы решать эти конфликты. Вот в Советском Союзе при его очень красивой витрине идеологии о дружбе народов о таком механизме, по-моему, не очень кто-то думал. И в этом и была одна проблема. Вот что о таком механизме ну, его Не не было. Создали. И я не хочу прогнозировать о России, я там не очень знаю, но знаю одно, что решение таких вопросов есть очень сложное. Нужно время, нужны люди, нужны эксперты и так далее, и чтобы вот такие этнические конфликты решать. Дзякуй. Влада Сірутавічус, Айрат Файзрахманаў, Алег Трусаў і Пятро Кралюк на скайпе з Украіны былі сёння гасцьмі Інтэрмарыум. Заставайцеся на Белсаце, Павел Мажэйка. І таксама дадам, што глядзець нашыя праграмы, нашыя дыскусіі можна на YouTube-канале Белсат Гісторыя. Убачымся. Позвольте мне прервать ваши вечные споры. Позвольте расшатать скрепы и оковы. Время беспощадно.